нашы радыёслухачы і YouTube-гледачы. Мы сустракаемся тут, як жа вельмі часта па аўторках, і абмяркоўваем кананічнае права з ксяндзом-канонікам Дмітрыем Пухальскім, канцлерам Курыі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Адразу, напэўна, папярэдзім, што, скажам так, у сувязі з павагай, любоўю, міласэрнасцю і справядлівасцю да бліжніх, на нейкі час мы зробім перапынак у кодэксах з такіх чыстых проціэпідэмічных, з такіх мэтаў, вось, літаральна. Але калі ўсё скончыцца, мы абавязкова вернемся. Ну, ці не вернемся, тут уже як Бог дасць, будзем спадзявацца, што ўсё будзе добра. Перш чым мы, напэўна, працягнем, магчыма, ксяндзу Дмітрыю Пухальскаму варта нагадаць некаторыя проціваэпідэмічныя меры, якія прыняла канферэнцыя канаталійскіх біскупаў, старшынёй якіх з'яўляецца зараз наш мітрапаліт Мінска-Магілёўскі арцыбіскуп Тадэўш Кандрусевіч. Так, сапраўды, пахвалены Ісус Христос. Навек вечна. Шчыра ўсіх вітаю. Сітуацыя, як Ігор сказаў, сапраўды, даволі складаная. Вось, і ў мінулую нядзелю ў касцёлах павінен быў быць прачытаны камунікант распараджэння арцыбіскупа Тадэўша Кандрусевіча, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага, вось, які захвочвае вернікаў, перадусім, спадзявацца на Пана Бога ў кожнай сітуацыі. Мы, людзі веруючы, павінны аб гэтым памятаць, што ўсё ж такі Пан Бог з'яўляецца панам жыцця і смерці, і таксама розныя выпрабаванні, якія перажываем таксама, каб перажывалі па-божаму. Вось, але разам з тым арцыбіскуп заахвочвае прытрымлівацца нормаў санітарных, гігіенічных нормаў, якія проста патрэбны для таго, каб, наколькі гэта магчыма, абараніць сябе ад магчымасці зараджання хваробай. І з гэтай нагоды ў касцёлах прыняты наступныя меры. У крапільніцах няма свячонай вады. Калі выходзім у касцёл, бачым, што крапільніцы пустыя. Ведаю, адзін святар, калі апусташыў гэтай крапельніцы, людзі адразу прыйшлі, давайце, чаму вады свянцонай няма, да? Вось, ўсё-такі это таксама сродак гігіенічны, бо ўсё ж такі, калі кожны парафіянін абмакавае руку ў адной крапельніцы, можа быць рознае, да? Поэтому крапельніцы таксама асушаныя, таксама спосаб ушанавання крыжа, абразоў толькі схілам галавы, не цалуем, не дакранаемся да гэтых рэчаў. Вось, таксама такім чынам захоўваемся пры перадачы адно аднаму знаку супакою. Знак супакоя, нягледзячы на ўсе мясцовыя традыцыі, перадаем толькі схілам галавы. Вось, таксама усе духоўныя асобы, якія цэлебруюць святую імшу, перад пачаткам святой імшы павінны вымыць добра рукі, вымыць таксама міністранты, якія дапамагаюць святару, каб і захоўваючы гэтыя нормы, сапраўды маглі нейкім чынам абараніць сябе, нашых бліжніх, ад магчымасці зараджэння. На жаль, такая сітуацыя ёсць, сітуацыя паважная, гавораць, вось, і трэба рабіць усё, што кажуць спецыялісты, але не забывацца аб тым, што над намі чувае Пан Бог, і людзі веруючыя. А пакуль што святыя імшы працягваюцца? Так, святыя імшы працягваюцца, святых імшаў было адменена. Вось, канешне, можна ў гэтыя дні, хто не можа па нейкіх прычынах удзельнічаць у святых імшах, таксама ёсць магчымасць удзелу праз інтэрнэт, праз радыё, тэлебачанне у нас не, але у бліжэйшыя дні, думаю, камунікант паявіцца. Значыць, пакуль што камуніканта няма, але ён чакаецца, скажам так. Я думаю, чакаецца. Гэта ж, в прынцыпе, паўнавартасным удзелам назваць нельга, але гэта некаторая форма духоўнай... Так, таксама можа прыняць духоўную камунію. Понятно, што ў цэлебрацыі сакраменту на адлегласці мы не можам удзельнічаць, але удзельнічаць у святой імшы ў тым значэнні, што, скажам так... Я яшчэ хацеў бы ўставіць свае 5 капеек медыцынскіх. Вельмі прыемна было пабачыць тое, што у адрозненне ад многіх краін у нашым касцёле з проціваэпідэмічных метадаў
не было такога дзіўнага захаду, як прыняцце святой камуніі ў рукі, што зрабілі многія краіны, нават Расія і Польшча. Я хачу зрабіць адну заўвагу. Мы тут кажам зараз чыста пра медыцынскія аспекты, не пра еўхарыстычную пабожнасць, тут пра гэта таксама трэба доўга дыскутаваць. Фактычна, нягледзячы на тое, што на першы погляд прыняцце камуніі ў рукі выглядае больш, скажем так, гігіенічным, гэта проста павярхоўны погляд. Праблема ў тым, што ў касцёле, калі мы ўваходзім, мы адчыняем дзверы, звычайна, у нас холодна, яны зачыненыя, мы стаім на лаўках, мы часам трымаемся за драўляныя прадметы, мы скажем так, можам трымаць нейкія ружанцы, мабільнікі. Мабільнікі гэта сапраўды і розныя іншыя персанальныя прылады, гэта такі сродак, які, скажем так, пераносіць шмат чаго, бо мы не прыціраем рукі і мабільна вельмі часта трымаем. І ў прынцыпе, калі ўлічыць усе гэтыя абставіны, то прыняцце святой камуніі ў рукі вернікаў, гэта такая мера, якая можа нават зашкодзіць, калі вернікі перад гэтым не апрацоўваюць свае ўласныя рукі спіртам, калі ідуць да камуніі. А вось я не бачу, каб іншыя канферэнцыі, каб яны гэта рабілі. Вось, і фактычна, можа быць, у вусных гэта больш гігіенічны крок, і добра, што яно так засталося. Но ясная справа, што не плюемся на святара, не дыхаем на яго. Гэта вельмі такая цікавая рэч, і мяне гэта трошку здзівіла, бо не до канца ўвесь працэс быў выкананы проціэпідэмічны. Камунія ў рукі гэта, канешне, адназначна вельмі важны сродак проціэпідэмічных захадаў у візантыйскім абрадзе, і архімандрыт Сергій Гаек, ён распачаў гэты працэс там, дзе пакуль што праходзіць, проста нас практыка пытанняў паказвае, што нас слухае шмат грэка-католікаў. Я таму таксама скажу. Ён пачаў гэты працэс шмат дзе і ў Мінску, і ў рэгіёнах таксама павінна пачацца, на парафіі прыватнасці Масі Божай нястоўнай дапамогі, наколькі я памятаю. Там ідзе цяпер прыняцце святога прычасця так званым мельхіцкім чынам. Гэта значыць, калі святое цела Хрыста бярэцца ў руку, ці святара, ці верніка. У нашых рэаліях, магчыма, і я не бачу, я не ведаю як, але святара больш лагічна, больш гігіенічна, акунаецца ў пачэсную святую кроў Хрыста і даецца чалавеку, так сказаць, хай прабачыць мяне такое параўнанне, гэта нагадвае бульбу-фры ў соусе. Вось так проста, каб зразумець. Таму што выкарыстанне лыжкі, яно, скажем так, гэта сур'ёзная праблема. На вялікі жаль, нашы праваслаўныя браты пакуль што такіх захадаў не прынялі. Мы не ведаем, ці будуць яны іх прымаць, але хай яны вырашаюць самі. Проста для грэка-каталікоў кажу, што вось таксама ўжо, так сказаць, форма камуніі трошку змяняецца ў сувязі з гэтым. Напэўна, пра проціэпідэмічную сітуацыю ўсё. Чакаем камуніканта, які хутчэй за ўсё хутка будзе выдадзены, так? І ўжо калі пачалі гаварыць пра грэка-каталікоў, то да нас у студыю у перапынку між праграмамі прыйшло такое адно пытанне. Вось гэта, дарэчы, называецца мельхіцкі спосаб прыняцця камуніі, тое, што ў грэка-каталікоў, бо цяпер, бо так, як разумею, у мельхіцкім абрадзе. Так, а пытанне да нас прыйшло наступнае. Якраз-такі зноў жа наконт грэка-каталікоў. Пахвалёны Езус Хрыстос. Пасля адказу ксяндза Дзмітрыя ў апошняй праграме пра тое, што парафія, да якой ходзіць вернік, і парафія, да якой ён належыць, гэта не зусім адно і тое ж. Пасля гэтага паўстае пытанне. Да якой парафіі, згодна з правам, належыць католік усходняга абраду? Нам удакладняецца, што гэта канвертыт з праваслаўя, чытаў вызнанне веры ў касцёле, у прысутнасці пробашча рыма-каталіцкай парафіі, ходзіць да гэтага касцёла, а брат не змяняў, бо было сказана, што гэта не патрэбна. І хто тады яго пробаш? Значыць, да якой парафіі і хто яго пробаш? Потым далей паведамляецца, у горадзе некалькі рыма-каталіцкіх парафій і ёсць грэка-каталіцкая, у якой чалавек нават ніколі не быў. І ці можа грэк-католік належыць да рыма-каталіцкай парафіі?
Ну, пытанне адразу скажу даволі цікавае. Вось, напэўна, яго задаваў чалавек, ну, які добра разбіраецца ў гэтых. Выглядае, што так. На тое, так. Бо там і такі рэмаркі ёсць, які сведчаць аб том, што разбіраецца. І гэта вельмі добра. Вось, ну, што тут сказаць? Як ёсць, як павінна быць. Давайте, напэўна, спачатку, як павінна быць, а потым, як яно ёсць. Ну, понятно, што мы кажам, калі чалавек канвертыць з праваслаўя, вось, і зноў-такі заўсёды дакладняю, што менавіта канвертыць з праваслаўя, то есть не тое, што ён быў ахрышчаны ў царкве пры наяўнасці каталіцкіх там бацькоў, бабуль, дзядуль і гэтак далей. Вось не пра гэта чалавека. Кажам, пра гэта чалавек няма пытання, ён належыць да рыма-каталіцкага касцёла. А гаворка ідзе менавіта аб канвертыта з праваслаўя. Такі сапраўдны уніят, як кажуць. Як кажуць, сапраўдны уніят, які вось пасля вызнання веры ў прысутнасці нават пробашча, нават рыма-каталіцкага пробашча, вось у рыма-каталіцкай парафіі, вось тым не менш з'яўляецца грэк-католікам. Так, ён застаецца грэк-католікам. Чаму? Абрад чалавек не змяніў. Каб змяніць абрад, трэба, мы казалі пра гэта, трэба або звяртацца ў кангрэгацыю ўсходніх касцёл, альбо цяпер можна, ёсць іншы спосаб праз мясцовага біскупа і таксама праз архімандрыта. Вось. Але калі гэтага не было, то чалавек фармальна належыць до грэк-каталіцкай парафіі, якая ёсць у гэтым горадзе. Так. Хаця права і лацінскае, права таксама ўсходняе дазваляюць чалавеку, не гледзячы на ягоны абрад, удзельнічаць, скажем так, у рэлігійным жыцці, прымаць сакраменты, любыя сакраменты ад распарадчыка любога абрада каталіцкага. То есть, калі ты чалавек, кажа, ніколі не быў у грэк-каталіцкай парафіі, я разумею, што ніколі не быў, магчыма, ніколі не будзе. Вось. І ён нармальна сакраментальнае жыццё вядзе ў гэтай рыма-каталіцкай парафіі. Вось. І, напэўна, буду так і лічыць сябе, і, напэўна, пакрадзе святара прымець з гэтай парафіі. Але ж хто яго пробаш? Ну, грэк-каталіцкі фармальна грэк-каталіцкі пробаш. Фармальна яго пробашам з'яўляецца святар грэк-каталіцкі. Тут яшчэ больш складаная сітуацыя магла бы быць, калі б ён жыў у нейкім месцы, дзе няма ніводнай грэк-каталіцкай парафіі. Тады ўжо няма праблема. А як тады? Тады рыма-каталіцкі пробаш. Так. І, скажам так, выкарыстоўваць. Хіба што ёсць, я не ведаю юрысдыкцыі ўсходніх парафій грэк-каталіцкіх, магчыма, у іх ёсць нейкая юрысдыкцыя больш, чым, хаця, напэўна, у дзяржаўных статутах, калі там тэрыторыя дзейнасці горад Маладзечна, то это горад Маладзечна, і нічога больш. Тут я вось не ведаю, калі ж статуты грэк-каталіцкі не гартаў, ведаю, што у нас там ёсць дэканаты, грэка-католіка ўсходніх-заходніх. Так, ведаю. Але парафіі персанальна, то есть, што робіць у тым месцы, дзе няма структуры, вось, згодна з паўсюдным правам, калі няма структуры, то рыма-каталіцкі пробаш за яго адказвае. Калі ёсць, тады ўжо грэк-каталіцкі. У горадзе Мінску, ну але гэта не горад Мінск. У горадзе Мінску не адна грэка-каталіцкая парафія, 4. У горадзе Мінску там існуе тэрытарыяльны падзел, такі ж самы, як і ў рымска-каталіцкім касцёле. Ну, не такі ж самы, але структура такая ж самая, схема, скажем так. Ну, выходзіць, фармальна яго пробаш з'яўляецца грэка-каталіцкі святар мясцовы. І яму да яго калі трэба звярнуцца, хіба што калі справа ідзе пра хрост, пра... Фармальна так, пра хрост, пра сужэнства. Вось, з хростам пытанне якое? Напэўна, што тычыць хроста, кожны святар рыма-каталіцкі па хрысце дзіцятка, якое нарадзіцца, канешне, трэба будзе зрабіць, калі кажам пра паправу, то трэба будзе зрабіць аднатацыю кнігі хростаў, што дзіця належыць да візантыйскага абраду. Вось, ну, кажучы, не такіх пробашчаў, якія б так рабілі. Некаторыя робяць. Па-мойму, так. Так, ну, дзякуй Богу. Ну, я чуў нешта такое. Я не бачу, скажу так. Была візітацыя многіх парафій, нідзе такого не бачыў. Проста тэма-то, насамрэч, грэка-каталіцкай царквы нешта такое здымаецца хутка абрадавай прыналежнасці, вызначэння літаральна апошнія 3-4 гады. Раней нешта ўсім было так абыякава больш-менш. Поэтому так і на ёсць. Пытанне, калі будзе датычыць сакраменту сужэнства. Тут уже пытанне юрысдыкцыі здымае. Тут уже хачу учуліць усіх, можа, і пробашчаў, калі нас слухаюць рыма-каталіцкіх, то есть калі маем два, калі адзін з кліентаў, то есть з тых, хто хоча заключыць сакрамент сужэнства, з'яўляецца католікам лацінскага абрада, няма праблемы. Любы пробаш, скажем, тэрытарыяльны пробаш лацінскага абраду мае юрысдыкцыю, але калі два з'яўляецца католікамі візантыйскага абрада абое, да, яны могуць хадзіць у касцёл, могуць лепшымі парафіянамі, але пробаш над імі не мае юрысдыкцыі, лацінскі пробашч. Яны тады павінны звярнуцца альбо да ардынарыя грэка-каталіцкага, альбо да пробашча грэка-каталіцкага, які ў сваю чаргу можа дэлегаваць любога святара таксама лацінскага, каб благаславіў сужэнства, нават это зрабіць у лацінскім абрадзе.
Ось, але да сапраўднасці, падкрэсліваю, не для годнасці, да сапраўднасці сужэнства, так павінен быць зварот менавіта да грэка-каталіцкага пробашча або ардынарыя. Ну вось неяк так, спадзяюся, адказалі на вашыя пытанні. У прынцыпе, на ўсе. Нават расказалі, калі грэка-каталік можа належаць да рымска-каталіцкай парафіі, калі няма грэка-каталіцкай фактычна. Напэўна, з гэтым і ўсё. Я тут думаю проста, тут ёсць такі, вы кажаце, ёсць сапраўднасць сужэнства, а ёсць годнасць. Так. Пад годнасцю маецца на ўвазе? Гэта цяжка вытлумачыць. Гэта, скажам так, той стан, калі сужэнства як бы... Сапраўдна, але нейкі ёсць недахопы пра яго заключэнне, якія не маюць уплыву на сапраўднасць сужэнства. І трэба рабіць гэта санацыю ін-радзікс, так? Не, санацыю ін-радзікс павінна быць тады, калі сужэнства не сапраўднае, калі была нейкая перашкода. Годнае, скажам так не павінна быць, но але калі ёсць, ай-яй-яй, так, больш так не рабіць. Тут проста яшчэ ў чым нюанс. У двух гэтых абрадах я дагэтуль не разумею, як яно можа існаваць у адной царкве, насамрэч у каталіцкай, але сужэнства ў двух абрадах сакраментальна мае зусім розныя акцэнты. Ну, скажем так, у лацінскім абрадзе сужэнства распарадчыкамі з'яўляюцца, значыць, сужэнцы, якія самі сабе ўдзяляюць, а там нейкая асоба з'яўляецца асістэнтам, яна можа нават быць свецкай у экстрэмальных сітуацыях. Ну, ці там дыякан, які таксама не мае сакраментальнай улады, тыповая з'ява. У той жа момант у візантыйскім абрадзе той жа самай каталіцкай царквы, каталіцкага касцёла, там сакраменталогія чыста візантыйская, калі фактычна распарадчыкам сужэнства з'яўляецца святар. Так, і менавіта таму, калі яшчэ раз нагадваю такую сітуацыю, калі шлюб бяруць прадстаўнікі лацінскага касцёла, рыма-каталіцкага і ўсходняга, любога каталіцкага, некаталіцкага, ўсходняга, там для сапраўднасці зноў-такі благаслаўлення сужэнцаў павінны здзейсніць святар, толькі святар, не дыякан. То есть, значит, благословлення? Так. Павінна быць святарскае благословлення. Няма падручніка па сакраменталогіі ўсходняй. Я не памятаю, там ён благословленне ўдзяляць і з'яўляецца распарадчыкам. Можа быць, што ён распарадчыкам, але да сапраўднасці з'яўляецца згода сужонкаў плюс благословлення святара, менавіта святара. Ну, вось дзіўна, што яно неяк так у адной царкве злучаецца. Быццам бы падыход на таінствы павінен быць, на сакраменты павінен быць аднолькавы ва ўсіх абрадах, але нешта так. Аналагічна з канфірмацыяй. Там ёсць нюансы, але не будзем іх разглядаць. Ну, пойдзем далей. А мы скончылі на нашым любімым капітуле. Капітуле каноніка, вось. Ну, большасці мы разглядзелі капітул Мінска-Магілёўскай, архідыецэзі наш капітул, вось то Міхала Арханёла і Маці Божай Буцлаўскай, але яшчэ некаторыя рэчы, пра якія гаворыць кодекс, таксама якія маюць дачыненне да нашага капітула. Адзін з канонікаў павінен узначальваць капітул. Таксама трэба заснаваць іншыя пасады згодна са статутамі, захоўваючы звычай, які дзейнічае ў дадзеным рэгіёне. Так, значыць, адзін з канонікаў з'яўляецца канонікам, называе препазітам альбо старшынёй канонікаў. Вось у нас так ксёндз Антоній Клімантовіч, пробашч катэдральнага касцёла ў Мінску. Вось эта пасада даецца на 5 гадоў, пасля чаго ён можа быць яшчэ раз выбраны капітулам і біскупам зацверджаны, можа быць хтосьці іншы выбраны. Вось. Таксама ёсць іншыя пасады згодна з нашым статутам. Ёсць канонік цырыманіяры, які адказвае за літургічную частку капітула, ёсць канонік гісторык. Так, калі ласка, ёсць пытанне хіба што? Так. Складаная сітуацыя. Ну ладно, нам проста даслалі пытанне. Так. Мы яго як бы паспелі атрымаць, але потым яно было выдалена. Паважаны наш глядач ці слухач, я не ведаю проста, дзе пытанне прыйшло. Калі вы проста задалі пытанне, потым пашкадавалі і выдалі, мы яго агучваць не будзем. А калі ўсё ж таки трэба яго агучыць, калі ласка, маякніце там куды-небудзь, каб мы яго ўсё ж таки прачыталі. Яно ў мяне як бы перад вачыма, але ну, мы працягваем далей. Бывае такое часам. Розныя тэхнічныя моманты бываюць. Да? Ёсць таксама канонік гісторык, ёсць канонік эканом, які займаецца. А канонік яшчэ раз гісторык? Гісторык. А ён чым займаецца? Ён павінен займацца згодна з статутамі падрыхтоўкай, правядзеннем тэалагічных сімпозіумаў, гістарычных рэчаў. Канонік тэолог называецца. Тэолог, я проста здзівіўся. Перапрашаю, што мяне. Вось, падрыхтоўкай, правядзеннем розных сімпозіумаў, спатканняў, вось удзелам каноніку капітула і гэтак далей.
Вось таксама ёсць каноніка эканом, так, які займаецца матэрыяльнай часткай функцыянавання капітула, і гэтыя пасады згодна з нашым статутам усе могуць выконваць канонікі грэміяльныя, да, то есть тыя 8 канонікаў, якія ёсць, якія прызначаны, вось канонікі ганаровыя гэтыя пасады не выконваюць. Таксама канонікі, якія не належаць да капітула, могуць, духоўныя асобы, якія не належаць да капітула, могуць даручацца ім іншыя пасады, праз выкананне якіх, згодна са статутамі, яны аказваюць дапамогу канонікам. Ну, это звычайна, калі гаворым пра эканамічныя нейкія справы, можа быць рада па эканамічных справах у капітуле, там, ды, канешне, там не ўсе будуць канонікамі, павінны быць спецыялісты, можна нават светскія асобы. Ну, у тых сітуацыях, калі капітул мае сапраўды нейкі ўплыў, мае нейкую маёмасць і так далей. У нас нічога не мае, поэтому у нас это ўсе функцыі. А вось капітула для нашай дзяржавы няма ж асобна. Гэта фактычна яны ўспрымаюць як клуб па інтарэсах унутры. Так, это ўнутры тое, што згодна са статутамі дзяржаўнымі касцёл мае права заставаць. Але калі ўявіць нейкі такі магутны, моцны капітул, які там 500-600 гадоў назапашвае вялікія фінансы, пашыраецца, складаецца з многай колькасці членаў, і такое тэарэтычна можна заснаваць як асобны асобу. Многа дзе ёсць, напрыклад, у Славакіі такі капітулы. У Славакіі так ёсць капітулы. Не самая каталіцкая краіна. У Славакіі вельмі каталіцкая краіна. Не, ну, можа больш, чым Польшча нават у працэнтным параўнанні маю на ўвазе. Славакія вельмі. Што маеце на ўвазе? У католікаў там больш, чым 90, напэўна, 5% Славакіі, канешне. Хіба? Конечно. Ну, цікава, залежыць ад таго, якіх католікаў уже. Там же і грэка-каталікі, і Рыма-каталікі, але ж там шмат каталікі. А аўгсбургскіх пратэстантаў дзесьці каля Аўстрыі? Ну, можа, каля аўстрыйскай граніцы няма, але іх сапраўды Славакі вельмі каталіцкія. А колькі ў Польшчы каталікоў? Не скажу докладно, не буду подманывать, не скажу. Просто у кажуть, людей больше 90%. Ну, есть меркование у людей, что в Польше больше, чем 99% католиков. Ну, может, 99. Нет, это питание, это больше остатние. И у Словакии такие капитулы моцные. Так, есть капитулы, которые, сапраўды, историчные, мае свою функцию, так само, ну, их там, это было все-таки Австро-Венгрия в свой час, треба там памятать, это зусім іншы контекст был. Ну, але тем не менш, да, то есть у некоторых краінах такие рэчы могуць адбывацца. Далей, ёсць такая ж рэч, мне калі у нашых перадачах закраналі такую пасаду, як канонік пенітэнцыярый. Так, да? О, гэта вельмі важная пасада. Ці мае ён дачыненне да капітулу? Так. І ў той сітуацыі, калі у дыяцэзе ёсць капітул, то гэта, ну, можа быць, а можа не быць, конечно, біскуп все можа ў дыяцэзе, біскуп можа знаць кагосьці іншага. Вось у нас сітуацыя такая, што канонік пенітэнцыярый капітула з'яўляецца таксама канонікам пенітэнцыярыем, ну, скажем так, у дыяцэзіі. Ага. То есть ён мае звычайнае паўнамоцтва, якое не можа нікому дэлегаваць, якое дазваляе яму у сакраментальнай сферы вызваляць ад недэклараваных цэнзур, якія абавязваюць з моцы самога факта, не зарэзервіраваных за апостальскім пасадам. Зараз вытлумачу, што я сказаў. Ну і так, вы вытлумачыце, я яшчэ адразу дам пытанне. Калі гэта розныя канонікі пенітэнцыярыі, дыяцэзіяльны і капітулярны, то капітулярны ён мае такую ўладу толькі для тых, хто ўваходзіць у капітул. Па сутнасці, я такого не спатыкаў, звычайна, это той самы канонік. Ну ясна, але ён уваходзіць у склад. Просто, чаму я кажу, можа быць сітуацыя, калі няма капітула, ёсць канонік пенітэнцыярый. Вось такое можа быць. Такая сітуацыя можа быць і павінна быць у дыяцэзе. То есть у дыяцэзе павінен быць пенітэнцыярый, бо канонік пенітэнцыярый. Каб біскупа не дзёргаць. Так. Ясна. То есть якую ён мае ўладу? То, што права сказаў такімі вельмі дзіўнымі словамі, да, то есть першае паўнамоцтва, якое ён не можа дэлегаваць. Да, то есть першае, толькі ён можа рабіць пэўныя рэчы. Якія рэчы? Гэта паўнамоцтва дазваляе яму у сакраментальнай сферы вызваляць ад недэклараваных цэнзур, якія абавязваюць з моцы самога факту. То есть што такое? Ёсць пэўныя злачынствы, да, пакаранне за якіх так званую свята сентэнцыі. Да? Ну, напрыклад, рукапакласці біскупа без дазволу папы, калі ты не патрыярх усходняга касцёла. Гэта ўжо так, гэта злачынства. Больш таго, з ім звязана цэнзура лята сентэнцыі, да? То есть экскамуніка лята сентэнцыі, але зарэзервіраваная апостальскай сталіцы.
Ось так. Вось. А канонік пенітенцыярый, да, тут далей тыя цэнзуры недэклараваны, то есть якія, пра якія нічога не вядома, да, то есть, потому что звычайнае рукапалажэнне пра это вядома звычайна. Да, то есть якія цэнзуры? Па-першае, недэкларыраваныя. То есть ёсць нейкае злачынства, груба кажучы, пра якое ніхто не ведае. Да? З іншых. Так. З маральнага пункту гледжання невядома нікому, акрамя таго, хто яго здзейсніў. То есть яго, да, яно невядома ў знешніх межах. Да, то есть, груба кажучы, ёсць нейкае злачынства. Яшчэ да 2017 года да такіх злачынстваў належаў аборт, да, які мог вызваліцца, да якога мог толькі канонік пенітенцыярый, або біскуп і гэтак далей. Сёння, можа, такая рэч, я заўсёды семінарыстам пра яе кажу, вось за што сёння рэальна атрымаць такое пакаранне. Напрыклад, это фізічны прымус у адносінах да біскупа. Так? Фізічны прымус. А у нас звонок ёсць у студыю. Калі ласка. Злучайце, калі ласка. Похваленный Иисус Христос. Навеки вечные. Хотел бы ксенза Дмитрия запытаться, такое пытание удокладніць. Еще памятаю 90-е годы, теперь уже святой памяти ксенз Владислав Петрайтис. И вот что от некоторых людей говорили: ой, это ксенз каноник. Тогда и капитула не было. А вот яким был каноник? Гремиальный. Похоже, пан Станіслав, так, наколькі я разумею? Так, это голос пана Станіслава. Так, дзякую вялікі за пытанне. Вось, я наколькі ведаю, бо ксёндз Владислав Петрайтис, ён быў, ну, скажем, прыехаў у Беларусь працаваць. За якой дыцэзіі дакладна я не ведаю зараз, не скажу ўжо, трэба это праверыць. Вось. Але ён сапраўды, магчыма, у свой дыцэзіі ён быў канонікам, якім я зараз, на жаль, не магу на гэта пытанне адказаць. Да, то есть, хутчэй за ўсё, ён проста меў, ну, у свой дыцэзіі, да якой ён быў інкардынаваны, вось, ён там меў гэты гонар быць канонікам. І хутчэй за ўсё так яно было. Але больш дакладна не магу сказаць, трэба глядзець па дакументах, якім быў канонікам, якой дыцэзіі і так далей. Бо я так асабіста не быў знаёмы з ксёндзом Владиславам, на жаль. Поэтому толькі ведаю, што ён быў, што працаваў вельмі многа на Віцебшчыне, там Аміоры і там іншыя парафіі, вось, але больш дакладна не скажу. Адказалі на пытанне, пан Станіслав? Дзякую вялікі. Выглядае, што так. Пан Станіслав, ці то сувязь перарвалася, ці то не. Значыць, адным з тых злачынстваў, якія цэнзура за якія якраз такі, ну, ідзе праз сам факт здзяйснення іх, якія, значыць, але пачакайце, прымус да біскупа, ён, в прынцыпе, ён выходзіць. Ну, а можа, не выходзіць. Напрыклад. То есть, поэтому я кажу, у чым раз? Я гэты прыклад узяў спецыяльна, каб вытлумачыць можна было, да? Понятно, калі нехта узяў зняволіў біскупа, біскуп ехаў дзесьці на машыне, да, был вядомы публічны факт, да, біскупа ўзялі, можа, усе ведаць, хто, бачылі, на якой машыне яго ўвязлі, кудысьці там утрымліваюць, дзесьці там штосьці з ім робяць, да, можа. Ці можа, нават бачыў, хтосьці біскупа, перапрашаю, пабіў, чи штосьці іншае з ім зрабіў. Калі бачна, хто, вядома, хто гэта зрабіў, канешне, гэта ўжо, скажем так, матэрыял не для толькі сакраментальнай рэчы. І гэта ўжо за апостольскай сталіцай. Гэта ўжо публічны факт, пра які вядома. І ім займаецца апостольская сталіца. Нет, якраз прымусам біскупа не займаецца апостольская сталіца. Там ёсць таксама тонкасці розныя. Не буду уваходзіць. Вельмі высокія матэрыі. Так, ну, а пачакайце, рукапакладанне біскупаў без дазволу апостольскай сталіцы, пра якое ніхто не ведае. Ну, калі такое уявіць, што такое ніхто не ведае, зноў-такі, тут ужо кампетэнтна з'яўляецца апостольская пенітенцыярыя. Всё адно. Гэта ўжо не ўсё адно. Таму што калі хтосьці здесь нейкі чын, які вядомы ў знешніх межах, там ужо можа займацца кангрэгацыя. У некаторых выпадках, калі это знешняе, калі это толькі ўнутраная сакраментальная, тады пенітенцыярыя тым займаецца. Ой, дойдзем да 6-й кнігі, будзе цікава. Вось, сапраўды так яно ёсць. Вось, спадзяюся, што дойдзем. Добра, а калі хтосьці проста даў біскупу ў твар? Даў біскупу ў твар, напрыклад, цёмна, ноччу, біскуп ніхто не бачыў, ну, здесьці, вось, усё. Ніхто не ведае, біскуп пайшоў там, ну, на раніцы там нічога не відаць было, там, грубо кажучы. І змірыўся ўсё. Вось. Але гэты чалавек, конечно, калі ведаў, што это біскуп, понятно, ён попадае ў цэнзуру, да? Калі это асоба духовная, то суспензы, калі это светская, то інтэрдыкт. Вось, але тым не менш, это цэнзура. Зноў-такі, пра якую, па сутнасці, пра здзяйсненне злачынства ніхто не ведае. А вось суспенза, інтэрдыкт?
суспенсія для духоўных асобаў, інтэрдыкт для светскіх, але будзем казаць, чым розніца. Там забарона прымаць сакрамент або цэлебраваць сакрамент. Ясна. Там ёсць, ну, але пакуль, скажем так, што ёсць пэўныя цэнзуры, да, экскамуніка, інтэрдыкт і суспенса. Суспенса толькі для духоўных асобаў. І, то есть, па сутнасці, пра гэта злачынства ніхто не ведае. Да? Але ведае чалавек, які это ўчыніў. Ён гэта ведае. Ну, калі ён ведаў, што гэта біскуп. Не, нават калі це не біскуп, ён ведае, штосьці дрэнна зрабіў. Ну, так, напэўна, за гэта трэба спавядацца. Так, калі звычайнаму чалавеку проста дзесьці там у цёмным завулачку там штосьці зрабіў, гэта адна справа. Калі біскупу, да, то за гэта ёсць вось это ўжо пакаранне, светскому особу інтэрдыкт для сентэнцыі. Просто можа быць такое, што ён біў твар звычайнаму чалавеку, аказалася, што гэта біскуп. Ну, гэта маральная справа. Маральна, карнае права таксама пра гэта гаворыць, ну, але, можа, так ужо не будзем глыбока ўваходзіць. Ёсць такі анекдот проста. Так? Ну, я не памятаю, як ён расказваецца, але там жарт у тым, што ўсе так баранілі кардынала, што выпадкова пабілі кардынала, які там вяртаўся ў хату. Каб ніхто не выкрыў кардынала. Я не памятаю, прыгожа расказваецца, але я ўсё ўжо сапсаваў. Ну, ясна, калі чалавек ведае, яму трэба спавядацца. Трэба спавядацца. Калі ведае, што ты быў біскуп, то ён знаходзіцца ў гэтым пакаранні. І да звычайнага святара, у чым гаворка ідзе, звычайны святар ты грэх адпусціць не можа. Чаму? Таму што это не толькі грэх, а таксама злачынства, з якім звязана пакаранне. І да 2017 года, 16-го... Сюды адносіліся аборты таксама. Цяпер аборты, у чым справа, што аборты можа звольніць за пакаранне, можа кожны святар. Папа даў такую магчымасць кожнаму святару, бо, на жаль, абортаў многа. Конечно, справа, калі хтосьці паб'е біскупа, там іх, дзякуй Богу, няма, ну, можа, дзесьці адзіночныя выпадкі. Але такі чалавек, і вось калі гэта пакаранне дэклараванае, то есть па сутнасці пра яго ніхто не ведае, вось канонік пенітэнцыярыі можа гэта пакаранне зняць чалавека. Але ў рамах споведзі, толькі на споведзі ён это можа зрабіць. Вось, у звычайнай сітуацыі это можа зрабіць біскуп. Ну, але понятно, што біскуп споведзі такія пытанні. Вось, таму вот біскуп гэта паўнамоцтва, вось, адпускаць менавіта такія пакаранні права дазваляе, каб у дыяцэзе быў канонік пенітэнцыярыі. Там зусім не добра будзе, калі пасля да гэтага самага біскупа пайсці з гэтага сама паспавядацца. А вось бедны біскуп з аднаго боку будзе ведаць, хто яго, а з другого боку нічого не можа зрабіць, бо таямніца споведзі. Вось, поэтому... Ці павінен канонік пенітэнцыярыі мець інтэнцыю на зняцце пакарання, або яно аўтаматычна здымаецца проста пры адпушчэнні граху? Ну, ён павінен ведаць. То есть павінна быць разуменне, што тое, што ён зараз робіць. Спецыяльнай формулы цяпер няма, наколькі ведаю. Я пра гэта хацеў спытаць. Раней была, цяпер няма этой формулы. Але просто дастаткова таго, што ён скажа, здымае пакаранне. То есть павінна быць это. Вось, поэтому функція каноніка пенітэнцыярыі важная. І, ну, права зноў-такі, ну, не забавязывае, рэкамендуе, каб было вядома, хто ў дыяцэзе канонік пенітэнцыярыі, каб ён меў свае дэжурствы ў катедры. У многіх дыяцэзях так ёсць, у катедры раз на нейкі час, там раз у тыдзень, напрыклад, гадзіну альбо две канонік пенітэнцыярыі спавядаюць. Але у нас такога няма. У нас такога няма, ну і па сутнасці пасля уваходу ў жыццё гэта права пра аборты, што кожны святар, бо па сутнасці это была справа абортаў. А якія яшчэ грахі, акрамя абортаў і фізічнага прымусу да біскупа? Ну, тут ёсць пытанне, можа быць, ересь апастазіі схізма. Ересь апастазіі схізма. Тут таксама ёсць нюансы, не буду іх зараз выходзіць, але гэтае пытанне таксама і на да сённяшняга дня зарэзервіруем каноніку пенітэнцыярыі, бо таксама злачынства. Публічнае ў тым ліку. Ну, калі ўжо публічна ёсць, тады это ўжо не каноніка, тут ўжо споведзі мала. Ясна. Тут ўжо споведь не праходзіць, тут ўжо павінен працэс біскуп правесці. Альбо біскуп можа зняць пакаранне ў знешніх мерах, это ўжо таксама іншыя нюансы. Ну, ясна, а што яшчэ такога можа быць? Ну, па сутнасці збольшага можа быць такія, скажем, ну, на сённяшні дзень, мне здаецца, это асноўныя рэчы, якія не зарэзервіраваны на апостольскай сталіцы. То есть такія рэчы, тут былі в основном аборты, да, то есть это было прымус у адносін да біскупа, і гэта былі вось ересь апастазія схізму, такія рэчы. Ага, ясна. Вось гэта тое, што канонік пенітэнцыярыі, якая яго асноўная задача. І гэта толькі канонік пенітэнцыярыі робіць? Ну, альбо біскуп, альбо таксама біскуп у акце сакраментальнай споведзі. Ясна. А вось якраз такі, як яны называюцца? Я не магу уявіць, як гэта будзе па-беларуску. Нищенствующие убогія, напэўна, басыя,
законнікі Так, ці яны былі звязаныя толькі з абортамі. у сэнсе Ну, нібыта вось законнікі з ліку гэтых убогіх, празмерна бедных, басых, там францішкане, дамінікане, хтосьці яшчэ, бенедыктынцы, напэўна, яны нібыта маглі раней яшчэ да гэтай змянення. Я дакладна не ведаю, мне здаецца, больш абортаў. Толькі аборт. Датычыла абортаў, так. У аборты заўсёды, на жаль, асабліва астатнія стагоддзі, 2 стагоддзі, не толькі. Усё ж такі асноўныя злачынствы, якія былі звязаны, былі аборты. Бо, кажу, прымус фізічнага адносіна да біскупа, уявіць сабе, што це сапраўды часта не бывае. Ерасі, апастазіі, схізмы, ну, таксама. Хаця тут можа быць часцей трошкі. Прымус уявіць можна, але найчасцей ён будзе не ад католіка. Ну і не ад католіка, і не таксама не на форму сакраментальным усё ж такі ён будзе. То есть гэта будзе штосьці ўжо моцна вядомае, да, то есть тут ужо нельга будзе. Вельмі цікава. Значыць, у нас канонік пенітэнцыяры, калі каму трэба, ёсць у Бабруйску. Да, ксёндз Андрэй Яркавец, ксёндз канонік Андрэй Яркавец, пробаш парафіі беззаганнага зачацця у Бабруйску. Вось таму вось. Таму калі паб'еце біскупа, ну я жартую, конечно. Жартую, вось. Ну, але, бо, кажу, ты прыклад найбольш такі яўны паказвае. Так, конечно. Да? Вось, ну, другі параграф гэта канону гаворыць, што там, дзе няма капітула, дыцэзіяльны біскуп павінен прызначыць святара для выканання гэтых абавязкаў. Але ён не будзе называцца канонік пенітэнцыяры. Ну, ён будзе напэўна, ксёндз пенітэнцыяры. Ён так называецца, па сутнасці ўсе называюць канонікам пенітэнцыярым, нават калі у нас не было капітула, і так быў канонік пенітэнцыяры. Цікава. А я не ведаю, гэта таямніца споведзі ці не? Статыстыка зваротаў да каноніка пенітэнцыяры. Ну, наогул, што датычыць, мы гэта ж таксама не будзем ведаць. Бо, канешне, да каноніка пенітэнцыяры могуць звяртацца да звычайнага спаведніка. Мы ж не ведаем, колькі ён там удзяліў адпушчэнне звычайна, як звычайны спаведнік, а колькі зняў цэнзуру. А як даведацца, запатрабаваны канонік пенітэнцыяры ўвогуле ці не? Ну, думаю, это не даведаемся. Ну, то есть, как бы... Ну, як бы тут прамога парушэння таямніцы споведзі няма. Не, але ў любы выпадак, такія справы, то звычайна. Лепей не спакушаць чалавека пытаннямі. Так. Ясна. Ён выконвае сваю функцыю, хто да яго прыходзіць, з якімі пытаннямі, з якімі, калі удзяляе адпушчэнне, калі знімае пакаранне на форму сакраментальную, хай Бог з этим разбіраецца. Гэта справа сапраўды на форму, таму называецца форма інтэрнум, да, то есть унутраныя межы, да, то есть гэта тое ж датычыцца сакраменту споведзі, гэта ўсё. Ну, але калі чалавек жыве ўсё жыццё не ходзіць да каноніка пенітэнцыяра, не ходзіць да біскупа, тут, скажем так, яго няведанне яго вызваляе. Ясна. Чым больш вы глядзіце кананічнае права, тым больш абавязку. Так ёсць канон 13.23, які пра гэта гаворыць, што менавіта там, дзе чалавек не па сваёй волі не ведаў, да, то есть, можа быць, калі мне нейкі святар скажа, што ён не ведаў, то перапрашае, святар павінен такі рэчы ведаць. Калі свецкі вер, панятна, што не па сваёй волі там ужо будзе, но гэта ўжо ось... Да? Далей. Дыцэзіяльны біскуп, выслушаў капітул, але не дыцэзіяльны адміністратар, мае права ажыццяўляць усе ўвядзенні ў чын каноніка, як цалкам, так і паасобку ў катэдральным капітульных касцёлах, адмяняючы кожны супраціўнаму гэтаму прывілей. Біскуп павінен таксама зацвердзіць старшыню, абранага самі капітулам. Да? І тут гаворка ідзе пра урачысты чын уваходу ў кананіцкі стан, скажем так, яго назовём. От у Мінскай катедры ён быўся 12 верасня 2017 года. Вось, калі у Вялікі чацвер быў прызначаны капітул, пасля некалькі месяцаў, каб шаноўныя канонікі змаглі сабе пашыць неабходнае адзенне, вось, каб таксама падрыхтавацца да гэтага моманту. Вось, ну і ў дзень устанаўлення такого капітула біскуп урачыста прыняў кожнага члена, кожны член склаў вызнанне веры, вось, падпісаў адпаведныя дакументы. Ну і пасля гэтага праз год трошкі больш, першую нядзелю адвенту 2018 года яшчэ капітул папоўніўся адным ганаровым членам, ксяндзом пралатам Эдмундам Даўгіловічам Навіцкім, пробашчам парафіі святога Юзефа Маладзечнага. Ганаровым гэта... То есть, казаў, ёсць грэміальныя канонікі, 8, прыгадаў, а яшчэ ганаровыя. Так, а ёсць яшчэ эмерыты, ну гэта ўжо тых, хто выйшлі. А наконт чына ўрачыстага маю такое адно пытанне, такое агульнае, хаця я не ведаю, увогуле, хто займаецца всімі гэтымі чынамі, цырымоніямі, гэта не літургісты, ў прынцыпе, і не кананісты, гэта штосьці так яно... Ну, па сутнасці, дзеляць між сабой. Па статутах гэтым павінен займацца канонік цырыманімайстар. Просто вось
некаторыя пытанні ёсць. Калісьці даўно было вельмі шмат такіх самых прыгожых чынаў. Я не ведаю, даходзіла до таго, што там нейкія экскамунікі рабілі з цырымоніі, калі там нейкія чорныя свечкі кідалі на землю, штосьці такое. Ну так, і калісьці і гэтых уніятаў, скажем так, у каталіцкі касцёл прымалі з чынам далучэння такога ўрачыстага, там з прысягай на папу, з прачытаннем сімвала веры. Цяпер жа такога няма, ці... Фармальна няма, ну, але я ведаю, што ў некаторых касцёлах, асабліва ў Расіі, гэты чын, скажем так, чын злучэння з каталіцкім касцёлам выглядае вельмі ўрачыста. Ну, гэта з пастарскай мэтай. З пастарскай мэтай, так. Але спецыяльна, кажу, спецыяльна... Глупа казаць, што калі чыну няма, то чалавек не злучыўся, правда? Конечно, конечно. А ўвогуле, якія чыны яшчэ захаваліся такія вось... Ёсць нейкі спіс зацверджаных чынаў, якія трэба рабіць? Напэўна, рытуале роману, калі ўзяць альбо біскупскі рытуал, там можна знайсці такі чын. І там цікавыя рэчы, недавно меў трохі часу, пагартаў біскупскі рытуал, атрымаў. Бо ў мяне стаіць дома на лацінскай мове, так заўсёды не хочацца чытаць, трэба думаць, а папаўся ў рукі на польскай мове рытуал новы біскупскі. Цікавыя рэчы там ёсць. Напрыклад? Што-небудзь адно, каб у людзей было жаданне знайсці. Ну, там, напрыклад, благословлення розных рэчаў у пасхальны ці ў октаву Пасхі, ці ў пасхальны. Сапраўды цікавыя, я зараз уже не ўспомню. Это зусім недавно было, там пару месяцаў назад, вось, ну, але цікавыя рэчы там вычытаў, хачу, можа, сабе куплю калісьці. Цікава. Гэта вельмі добра, вельмі добра. Там, конечно, ўсё апісана, як это робіцца, біскуп, калі ў мітры, калі без мітры, якія выкарыстоўваюць рэгалі, вот это ўсё апісана. А на найбліжэйшую, ну, на беларускую, напэўна, няма перакладу, на рускую, хутчэй за ўсё, таксама не. На найбліжэйшай да нас мове гэта польская ці англійская, значыць. Польская ці англійская ці італьянская, калі хтосьці чытае. Ну, а нам тут гукарэжысёр падказвае, што мы ўжо выходзім з часу. Не ведаю, калі мы з вамі пабачымся наступным разам, але мы абавязкова пабачымся, ўсё будзе добра. Беражыце сябе, калі ласка, так сказаць, маліцеся, і мы будзем маліцца. І рыхтуйце, канешне, пытанні. А наступным разам пра што мы пагаворым? Ну, яшчэ будзем трошкі пра канонікаў скажам. О, ну вы бачыце, на жаль, не ўсё паспелі. Ось, але адказалі на шмат пытанняў. Дзякую, што тэлефануеце і пішаце. З Богом. З Богом. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.